Хто стане новым сябрам Лукашэнкі? Як хлусяць беларускія ідэолагі і чаму у нашых суседзяў дзіка прыгарэла ад гумарыстычнага відэа? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко знайшоў яшчэ аднаго новага сябра. Як вы ўжо, можа, здагадаліся, той сябар зноў з афрыканскай краіны. Гэта прэзідэнт Уганды, які запрасіў Александра Лукашенку наведаць Уганду з візітам. Калі што, Мусевені 79 гадоў, 37 з якіх ён бязменны кіраўнік Уганды. Ён прыйшоў да ўлады ў выніку ваеннага перавароту і пасля ўжо нікуды не сыходзіў. А калі гэта парушала закон, то Мусевені проста мяняў канстытуцыю. Акрамя таго, за час яго кіравання Уганда перажыла некалькі паўстанняў і паўдзельнічала ў вайне з суседам, Рэспублікай Конга. Там жорстка падаўляюцца пратэсты і апазіцыя, а апошнім часам пажылы кіраўнік Уганды знайшоў новага ворага. Гэта ЛГБТ. За аднаполыя стасункі цяпер караюць пажыццёвым зняволеннем, а за іх прапаганду даюць 20 гадоў турмы. Калі што, Мусевені ўжо быў у Беларусі з афіцыйным візітам. Праўда, яшчэ ў 2000 годзе. Цяпер, праз 23 гады, ён кліча ў госці да сябе Лукашэнку, бо, як не парадаксальна, праз 20 гадоў абодва засталіся на сваіх пасадах. Як той казаў, скажы мне, хто твой сябар, і я скажу, хто ты. Акрамя таго, Лукашенко працягвае хвалявацца пра будучыя дэпутацкія выбары. З гэтай нагоды бюджэтнікаў заганяюць на выступы ідэолагаў, дзе людзей палохаюць заходнімі ворагамі і ухваляюць уладу. Цяпер да журналістаў партала «Зеркала» трапіла свежая метадычка прапагандыстаў. Большая частка там класічная. У Еўропе кепска, у Беларусі добра, усе супраць нас, Захад цісне санкцыямі, ну і гэтак далей. Але цікавы і вельмі паказальны адзін момант з гэтай метадычкі. У ёй аўтары цытуюць рэйтынг палітычнай стабільнасці Global Economy. Чым ён большы, тым лепш. Напрыклад, у Польшчы там плюс 0,51, у лідара рэйтынгу Ліхтэнштэйна плюс 1,64. Дык вось, у метадычцы аўтары хваляцца, што Беларусь мае найлепшы рэйтынг з 96-го года, аж плюс 0,74. Але, як вы ўжо здагадаліся, ёсць нюанс. Дакладней, не нюанс, а прамы падман. Бо ў тым рэйтынгу паказчык Беларусі сапраўды 0,74, вось толькі не плюс, а мінус. Гэта нават горш, чым у Расіі, не кажучы пра іншыя краіны. Але ж беларускія прапагандысты гэты мінус проста выкінулі. У Баранавічах жа улады прыдумалі новы спосаб працы з выбарчым электаратам. Мясцовы старшыня гарвыканкама Міхаіл Бацэнка сабраў святароў розных канфесій і папрасіў, каб яны заклікалі сваіх прыхаджан прыходзіць на выбарчыя участкі. Чыноўнік хоча, каб святары не толькі заклікалі вернікаў ісці галасаваць, але і нагадвалі сваёй пастве, цытата, што выбары не павінны ператварыцца ў беспарадкі, хаос і экстрэмізм. Карацей, Господі памілуй. Таксама Лукашенко сёння падняў войскі па трывозе, пакуль, праўда, толькі па вучэбнай. Сёння пачалася раптоўная праверка войскаў супрацьпаветранай абароны. Падраздзяленні зенітных, ракетных і радыётэхнічных войскаў рушылі ў прызначаныя раёны і прыступілі да выканання баявых задач. Па трывозе падняліся зенітныя ракетныя комплексы С-300, С-400 і радыёлакацыйныя комплексы «Раса». Вайскоўцам паставілі задачу выявіць і умоўна знішчыць кантрольныя цэлі. З чым звязаная такая нечаканая трэніроўка, пакуль не зразумела. Хапун не спыняецца. У Наваполацку працягваюць затрымліваць людзей па справе аб падрыве цягнікоў у Расіі. Усіх распытваюць пра былога работніка нафтана Сергея Ерамеева, якога вінавацяць у дыверсіі, а таксама затрыманых правяраюць на паліграфе. Затым, каму як пашанцуе. Кагосьці адпускаюць пасля шматгадзіннай размовы пра знаёмства з Ерамеевым, а ў кагосьці знаходзяць у тэлефоне экстрэмісцкія падпіскі. Такіх адразу дастаўляюць у суд і далей ці штраф, ці суткі. Некаторых пакідаюць у СІЗА да суда. Як кажуць праваабаронцы, агульная колькасць затрыманых невядомая, а таксама няма інфармацыі, ці заводзілі крымінальныя справы супраць каго-небудзь з іх. А ў Мінску губазік затрымаў дацэнта БДУ. Аляксея Семянцова вінавацяць у акцыях пратэсту і распаўсюдзе так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў. Акрамя таго, Семянцову ставяць у віну, што ён распавядаў сябрам з Расіі пра сітуацыю ў Беларусі. На відэа затрыманага прымусілі сказаць, што такім чынам ён распаўсюджваў фэйкі.
Недахоп медыкаў зноў дае свой сумны плён. У раённай бальніцы гарадскога пасёлка Октябрьскі, што на Гомельшчыне, закрылі хірургічнае аддзяленне. І прычына банальная, там проста няма лекара. Жанчына-хірург сышла ў дэкрэт, а замену ёй знайсці не змаглі. Прычым гэта не адзіная праблема. У той жа лякарні няма і ўрача-лора. Цяпер мясцовым жыхарам даводзіцца ездзіць да хірурга ў суседні Светлагорск, які знаходзіцца аж за 70 кіламетраў ад Октябрьскага. Падобна, што пасля малочнай і мясной справы будуць як мінімум банкаўская і авіяцыйная. Сілавікі хваляцца новымі дасягненнямі ў барацьбе з карупцыяй. Цяпер стала вядома, што будуць судзіць 8 начальнікаў і 1 работніка авіярамонтнага заводу ў Баранавічах. Ім ставяць у віну хабар, атрыманы ад замежнікаў. Гаворка пра агульную суму ў 200 000 даляраў. Прычым падобна, што гэтыя замежнікі расіяне. Следчыя нічога не кажуць, але ж вядома, што завод абслугоўвае у тым ліку і расійскую авіятэхніку. Таксама сілавікі кажуць, што ідзе расследаванне па крымінальнай справе супраць кіраўніцтва аднаго з найбуйнейшых прадпрыемстваў па вытворчасці і пераапрацоўцы сельскагаспадарчай прадукцыі. Там нібыта ўзялі 300 000 еўра за лабіраванне інтарэсу камерцыйнай арганізацыі пры закупках абсталявання. Яшчэ адну гучную справу абяцаюць у сувязі з нейкім буйным беларускім банкам. Дарэчы, зноў пра прапаганду. Гомельскія ідэолагі падобна паглядзелі расійскі серыял «Слова пацана», схрысцілі яго са сваімі савецкімі методыкамі і атрымалася грымучая ў сваёй няегласці сумесь. Цяпер рабочых на заводах здымаюць у пафасных роліках, дзе прымушаюць даваць слова «злінаўца» і слова «сельмашаўца». Нехта абяцае вырабляць якасную прадукцыю, хтосьці абяцае захоўваць сям'ю, а хтосьці дзяржаву. Можем гордиться за то, что отливаем. Слово злиновца. Я обещаю расти как профессионал. Слово злиновца. Будем расти и делать лучше, чтобы белорусы гордились нашей техникой. Слово злиновца. Хацелі дапамагчы, але толькі нашкодзілі. У Дубровінскім раёне мясцовыя жыхары падкармлівалі бусла, і калі прыйшлі халады, ён вырашыў не ляцець зімаваць у цёплыя краіны, а застацца ў Беларусі. Людзі захваляваліся пра птушку, таму бусла злавілі і перадалі спецыялістам. І аказалася, што ў бусла няма аніякіх праблем. Ён цалкам здаровы, а ў тым, што ён застаўся мёрзнуць, вінаватыя якраз самі неабыякавыя вяскоўцы. Па словах спецыялістаў, калі людзі пачынаюць рэгулярна карміць пералётных птушак, то у апошніх губляюцца інстынкты. І птушкі ўжо не думаюць пра пералёты на зімоўку. Так атрымалася і з гэтым буслом. Празмерны клопат прынёс і яму, і людзям толькі дадатковыя праблемы. Прыйшла зіма, а гэта значыць, што ў беларускіх крамах пачала з'яўляцца гародніна, даражэйшая за экзатычныя прадукты. Цяпер у Мінску заўважылі расійскія агуркі па 17 рублёў за кілаграм. Калі што, гэта даражэй за авакада, які каштуе каля 10 рублёў. У мінулым годзе пакупнікі ўжо абураліся, што агуркі і памідоры каштуюць на беларускіх паліцах больш за ківі і ананасы. Чыноўнікі абяцалі вырашыць праблему, але, як бачым, пакуль не атрымалася. Ці ведаеце вы, што такое сватынг? Калі што, гэта не калі ідзеш сватацца альбо глядзіш серыял «Сваты», а сапраўднае крымінальнае злачынства. Сватынгам называюць ілжывыя паведамленні пра мініраванне. І цяпер міліцыя затрымала 15гадовага падлетка з Мінска, які займаўся гэтым за грошы. Прычым яго цэлямі сталі школы, гандлёвыя цэнтры і аддзяленні міліцыі не ў Беларусі, а ў Расіі. Замовы хлопец атрымліваў у інтэрнэце. Яму казалі адрас, і ён адпраўляў туды электронны ліст з пагрозамі альбо званіў па тэлефоне. Такім чынам юнак адправіў 10 імэйлаў і здзейсніў 27 званкоў. За кожны аб'ект атрымліваў каля 7 даляраў. Такім чынам юнак зарабіў каля 250 даляраў і крыміналку, бо адказна за такія злачынствы ў Беларусі наступае з 14 гадоў. Цяпер падлетку пагражае да 7 гадоў калоніі. Прабачце, але мы зноў пра Вольгу Бондараву. Яна ўжо змагалася з беларускай мовай і блогерамі, з Хэллоуінам і Санта-Клаусам, але цяпер знайшла новую нечаканую ахвяру. У гэты раз гродзенскую даносчыцу абурылі коцікі, а дакладней, вось такая рэклама галерэі і крамы, прысвечанай коцікам, якую павесілі ў мінскім пераходзе. У ёй Бондарава убачыла нейкае вычварэнства, якое, на яе думку, супярэчыць беларускай канстытуцыі. Цяпер даносчыца б'ецца ў істэрыках
соцмерцах і заклікае прыцягнуць рэкламшчыкаў да адказнасці. Праўда, за што і як яны павінны адказваць, разумее, напэўна, толькі сама Вольга Бондарова. А ў расіян прыгарэла ад гумарыстычнага відэа ад Белсата. У ім госці з Расіі прыязджаюць у Мінск, і проста на вакзале ў іх адбываецца размова з мясцовым беларусам. Пра якасць гумару казаць не будзем, але ж у соцсетках ролік сабраў сотні абураных каментароў жыхароў Расіі. Маўляў, і не вельмі смешна, і мы не такія. Але такія яны ці не такія, паглядзіце і вырашайце вы. Алло, привет! Короче, это самое, мы тут из Москвы приехали, на выходные. Что-то так, потусить вообще. Хотели у вас узнать, вот у тебя в частности, как у брата меньшего, значит, нашего, да? Вот что почем тут, куда сходить, что тут прикольного, где потусить. Вітаю, афелки! Что ты говоришь, я ничего не понимаю. Афелки – гэта наше такое звяртанне да людзей, якіх вельмі паважаеш. О, ты такой афелок, дорогой. И ты у меня такая, апелиха такая вся. Прикольно. Так чё, куда тут можно сходить в вашем этом колхозе? А ви можете трапіць на екскурсію по будинках, побудованих на початку 20-го стагоддзя. Трапить. Не, что, прикольная экскурсия, я люблю, что, окей, нормально. Только а как у вас тут, их приобрести, эту экскурсию? Я просто не знаю, там, российские рубли у вас в ходу? Яна ўвогуле бясплатна. А чё это бесплатное? А гэта наша новая дзяржаўная праграма для брацкага расійскага народу. Каб пазнаёміць вас з нашай культурай. І, дарэчы, каб трапіць на экскурсію, трэба знайсці ўсяго ж аднаго міліцыянта. Любого. О, что, прикольно, нас еще охранять будут. Нормально. Так, просто падыходзіце і паважліва так, як я вас вучыў. Вітаю афелок, вітаю афелки і скажите, что вы ад зямнога пазняка. Всё? Ладно, нормально, спасибо, давай, Белорусик. Пока. Да, давай, пока. Прикольные вы такие, нелепые. О, смотри, наряд милиции как раз. Афелки! В смысле, товарищи афелки! Мы от зеленого поздняка, короче, это... Щасливой 15-дзённой экскурсии! Афелки! Вось такие навіны пятницы. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы у панядзелак.